Такая самая карысць будзе ад з'едзеных капсул з калагенам, як ад сальцісону. Добрый день, меня зовут Владимир Пекирэня, я урач-психіятр, і сёння распавяду вам пра лекі, якія людзі прымаюць для таго, каб палепшыць стан сваіх суставаў, але на самой справе эфектыўнасць іх знаходзіцца каля нуля. І называюць гэтыя лекі часта фламіцынамі, хаця мне эта назва не заўсёды падабаецца, таму што она такая вельмі жаргонная, але она добра перадае сутнасць праблемы. Двумя такімі найбольш вядомымі рэчывамі ў гэтай галіне з'яўляецца хондроітын і гіалуронавая кіслата. Абодва гэтыя рэчывы адносяцца да глікозамінагліканаў. Гэта група вуглеводаў, доўгіх вуглеводаў, якія нават па сваім механізме проста не могуць прыносіць якога-небудзь эфекту, калі прымаюцца ўнутр. Таму што полісахарыды, калі трапляюць у жалудачна-кішэчны тракт, яны распадаюцца на больш кароткія складнікі. Гэта алігасахарыды, дісахарыды, монасахарыды, і ў выніку трапляюць як глюкоза трапляюць у кроў і далей выкарыстоўваюць арганізм ужо на свае патрэбы. Ён можа з гэтага нешта пабудаваць, можа пусціць на будаванне тлушчовай тканкі ў большасці выпадкаў, можа скарыстацца як крыніцай энергіі для арганізма. Усе тыя калорыі, якія атрымлівае чалавек, з'едаючы гіалуронавую кіслату і хондроітын, усе гэтыя калорыі ідуць проста на патрэбы арганізму, якія ён захоча. І ніякага ўплыву на суставы, на болі ў гэтых суставах, на якасць скуры абсалютна няма. Тая самая гіалуронавая кіслата павінна быць уведзена праз філеры ці праз ін'екцыі ў скуру і там ужо дзейнічаць на месцы. І менавіта таму, напрыклад, рэчыва з такім самым механізмам, з такім самым складам да той самай групы, які належаць, гэта гепарын, ніколі не ўжываецца дактарамі у выглядзе таблетак ці капсул, а толькі ў ін'екцыі пад скуру, таму што менавіта так ён дзейнічае. І гэта лек для зменшэння тромбаабразавання. І вось тады эфект назіраецца. Напрыклад, ін'екцыі гіалуронавай кіслаты ў менавіта сам сустав, яны могуць прыносіць эфект, а пры прыёме ўнутр ён проста распадаецца на кароткія углеводы ці сахарыды, і яны ніякага эфекту не прыносяць. Яшчэ вельмі вядомым сродкам, які ўжываюць для палепшэння стану суставаў, з'яўляецца калаген. Гэта белок, які ўвогуле прыкладна складае 20-30% ад мас цела чалавека, і ён адпаведна ў мясе, напрыклад, якія мы спажываем, ці ў іншых белках, якія мы спажываем, он столькі і займае прыкладна ад 20 да 40 ў залежнасці таго, што канкрэтна мы з'едаем. І як і ўсе іншыя белкі, ён распадаецца на амінакіслоты ў працэсе трапляння ў арганізм, у працэсе страваварэння з дапамогай соку страўніка, соку падстраўнікавай залозы. І, адпаведна, ніякім чынам той калаген, які чалавек ужывае, не можа трапіць да суставаў, да скуры. І такая самая карысць будзе ад з'едзеных капсул з калагенам, як ад сальцісону ці якога-небудзь іншага рэчыва падобнага да гэта. Мала таго, цікава, што дзесьці каля 30% амінакіслот, якія ёсць у калагене, гэта гліцын. І таму людзі, якія любяць купляць гліцын, могуць проста купіць свіныя вушы капчоныя, ці, напрыклад, вось таго ж сальцісону, ці курыную грудку нават. І з'еўшы 100 грам курынай грудкі, чалавек атрымае істотна больш гліцына, чым з'еўшы упакоўку яго. І на завяршэнне вось гэтай тэмы з суставамі такі лек, які называецца алфлутоп, прадаецца ў якасці раствору для ін'екцыі ў суставы. Але калі мы паглядзім яго состав, окажется, што 90% там вады і 10% бульёну з дробных рыб, такіх як шпроты і анчоусы. І уявіце сабе, гэты раствор прапануецца вводзіць у сустав. То бок нейкую уху адфільтраваную,
нейкім чынам гэтая фільтраваная уха павінна дапамагчы людзям з болямі ў суставах. Ніякіх даследаванняў, канешне ж, эфектыўнасці ні міжнародных, ні нават хаця б добрых мясцовых даследаванняў няма. Сустаў гэта гэта месца, дзе не павінны быць бактэрыі, пашкоджанняў і гэтак далей. А калі робіцца ін'екцыя, то заўсёды рызыка дадатковых пашкоджанняў. Таму гэта тое, што дакладна нельга спрабаваць пры праблемах з суставамі. Проста актыўнае жыццё, збалансаванае харчаванне, адсутнасць палення, пра гэта, напэўна, яшчэ не адзін раз я скажу. Такія нагрузкі для суставаў, якія не ствараюць моцнага трэнінга, напрыклад, басейн. Тады там ёсць актыўнае руханне, але няма сціскання паверхняў суставных адно з другой, і гэта якраз тое, што дазваляе павысіць крываток у суставах і палепшыць яго стан. І яшчэ, напэўна, вельмі важнай часткай прафілактыкі праблем і змяншэння праблем з суставамі з'яўляецца нармалізацыя вагі цела, таму што павышаная вага, і гэта праблема, якая зараз ва ўсім свеце, стварае адпаведна і павышаную нагрузку на каленныя суставы, на тазабедраныя суставы, на пазваночнік, і гэта тое, што не выпраўляецца нейкімі дабаўкамі, гэта тое, што выпраўляецца нармалізацыяй сваёй вагі. Гэта быў доктор Владимир Пекірэня. Я вам распавёў пра сродкі, якія маглі б дапамагаць пры праблемах з суставамі, але на самой справе ніякім чынам не дапамагаюць.